Добрый день усім добрым людям. Сёння я Мінская вобласць, знаходжуся Салігорскі раён. Уражанне і вось бачна добра, што Магілёўская вобласць вёска, што Менская вобласць. Усё паціху неяк. Аптымізму няма, скажем так. Рушыцца, зарастае, знікае, і там, дзе была некалі жыццё, зараз нічога няма. Толькі плот пакасіўся, разваліўся, і ўсё хмызняком зарасло. Так быццам бы хата і не бяды, але ж даўно ўжо гаспадар тут не працаваў. Тут яшчэ вось так. Калі далей паглядзець, там ёсць і не бяды хацінкі, а у некаторых мясцах уже хацінкі разабралі, папілавалі і рыхтуюць на дрова. Моладзь сыходзіць, з'язджае ў гарады, а тыя, хто застаюцца, ўжо не могуць пацягнуць тое, што калі зрабілі, былі маладымі, зрабілі жалеза, то і добра і будзе яшчэ. А так, бачыце, ўсё нараскрыст адчынена, жыццё тут спынілася. Не хапае толькі, каб якое зомбі выскачыла. Усім усяго найлепшага.